28 чэрвеня 1941 года на дарозе Лагішын-Пінск ехала 3 лёгкія нямецкія танкі. Раптам у першую машыну паляцела граната, і яна загарэлася. Пасля з лесу выскачылі людзі ў цывільным, але з вінтоўкамі. Адна з машын змагла з'ехаць, а вось 2 афіцэры з другой патрапілі ў палон. Гэта быў першы бой савецкіх партызан супраць нацыстаў на ўсходнім фронце. Засаду зладзіў атрад Камарова. Чему? Нешта ты наблытаў. Што я наблытаў? Мы ж пра Каржа павінныя былі сёння гаварыць. Нічога я не наблытаў, так всё і будзе. Васіль Захарович Корж, прафесійны дыверсант, калі партызаніў у Польшчы ў маладосці, меў мянушку Сямёнаў. Калі ваяваў у Гішпаніі, меў мянушку Пабла. А калі нацысты напалі на СССР, ён сышоў у лес і ўзяў сабе пазыўны Камароў. Ну, а атрад, адпаведна, называўся Камароўскі. Камароўскі? Яны рабілі медычныя стрымы з лесу? Ці тэледапамогу? О, коцікі, перагледзеліся вы інтэрнэту. Калі вы адкрыеце ў гэтым самым інтэрнэце адну са шматлікіх кароткіх біяграфій Васіля Каржа, то убачыце, што яна больш падобная на жыццє нейкага святога, чым на біяграфію рэальнага чалавека. І яшчэ, яна будзе максімальна падобная на дзесяткі іншых біяграфій кіраўнікоў партызанскіх атрадаў часоў Другой сусветнай вайны. Ідзіць кастрамі сінія ночы, мы піянеры, дзеці рабочых. Ну што, трэба дапісваць гэты рэферат. Я не хацеў, канешне, але, ну неяк, пакрысе, ведаеце, уцягнуўся. Бо за ганьком гэты Макс Корж. Вось нават я на футбік не пайшоў, так мне вось захацелася напісаць. Вось, ну што там, 22 чэрвеня нацысты напалі на Савецкі Саюз. І ўсю страну прыземліла ударам тока. Ну вы ведаеце гэты сюжэт. Прачнуліся раніцай, убачылі, што вайна, сціснулі кулакі, сышлі ў лес, сабралі атрад, грамілі нацыстаў дзень і ноч, працягвалі сціскаць кулакі, насілі пры сэрцы партбілет, забіралі ў немцаў карову і аддавалі людзям, зноў сціскалі кулакі, падрывалі па 200 кіламетраў чыгункі штодзень да абеду, дачакаліся прыходу сваіх, выдыхнулі. Фішка ў тым, што часцей за ўсё такое ўяўленне няпраўда. Гісторыя беларускай партызанкі значна больш складаная і шматгранная. Сёння мы працягнем гаварыць пра аднаго з самых заслужаных і эфектыўных партызан, які, магчыма, найбольш быў падобны да таго вобраза, які маляваўся ў савецкіх падручніках. Думаецца, ён мусіў стаць сімвалам самой з'явы партызанкі, але не стаў. Васіль Корж – герой нашай сённяшняй перадачы. Калі вы не глядзелі першы выпуск пра першую палову жыцця нашага героя, то паглядзіце спачатку яго. Як толькі першыя бомбы ўпалі на Пінск, Корж зразумеў, што прыйшоў час, да якога ён рыхтаваўся ўсё жыццё. Ягоныя калегі з абкама эвакуяваліся першыя. Але тое было не ў характары Каржа. Ён абвесціў, што збірае атрад і змог закітаваць да сябе каля 2 дзесяткаў чалавек. Збольшага зусім не вайскоўцаў, а цывільных людзей, і пайшоў з імі ў лес. Праз некалькі дзён на дарозе Пінск-Лагішын была кінутая тая самая граната, якая пачала партызанскі рух у Беларусі. Чему? Гэта ж нямецкая граната. Ну, які рэквізіт далі, такім і карыстаемся. Убачыўшы нямецкія самалёты, Васіль Захарович подумаў: разорвали степи, да на 1000 врагов, испокон веков тот прав, кто защищает свой дом. Ён выкапаў свой наган і подміргнуў однопартийцам. Выберемся, малый, тут всегда есть слабые места. Дык у Каржа 50 000 винтовок у сховах ляжаць. Яны гэтых немцаў раз-два ўсіх і туды. Першай эмоцыяй, якую мусіў перажыць новы партызанскі камандзір, было хутчэй за ўсё моцнае расчараванне. У міжваенны час ён прафесійна займаўся падрыхтоўкай партызанскага руху на выпадак вайны. Сістэмна фармаваў заканспіраваныя групы на Случчыне і Старобіншчыне, праводзіў вучэнні, арганізоўваў у лясах схроны з правіянтам і зброяй. Але калі пачалася рэальная вайна, нічога з гэтага не аказалася.
А дзе падзелася? Нейкі фінансіст яго не вельмі. Не, тут ніякай віны Васіля Захаровича. У другой палове 30-х гадоў Сталін раптам вырашыў, што вайна больш ніколі не будзе весціся на тэрыторыі самога Савецкага Саюза. А таму і партызаны ўнутры яму не патрэбны. Больш за тое, яны могуць быць небяспечныя. А таму ўсе схроны расфарміравалі, а людзей распусцілі. Добра, калі распусцілі, маглі і расстраляць, это быў вялікі тэрор. Поўны саботаж. Аблажаўся айцец народаў. Слухайце, Каржу было тады не да разважанняў, хто праў, хто вінават. Яму трэба было дзейнічаць. І першы час усё складвалася няблага. Атрад паступова рос, страты былі мінімальныя. Немцы проста не ведалі, што рабіць з узброенымі палешукамі. З таго перыяду ведаем пра крэатыўную акцыю, якую зладзіў атрад Каржа. Яны дзесьці знайшлі і надзелі на сябе паліцэйскія нашыўкі. І зрабілі рэйд па вёсках, дзе спакойна заходзілі ў камендатуры, разброівалі мясцовых паліцаяў і праводзілі з імі палітработу. Альбо расстрэльвалі, калі паліцай быў чымсьці ўжо вінаваты. Увосень камароўцы знайшлі месца ў непралазных палескіх лясах у Салігорскім раёне і залажылі там базу. Але 20 лістапада на базу напалі немцы. Нехта вывеў іх на партызан. Ужо тады быў нехта? Дык чакай, а што за здраднік мог такое зрабіць? І тут мы пераходзім да цікавага пытання. Гэта толькі ў савецкіх фільмах і постсавецкіх падручніках расказваецца пра тое, што народ цалкам падтрымліваў народных мсціўцаў. Відавочна, ўсё гэта было не зусім так. У 1939 годзе ў заходнюю Беларусь камуністы прынеслі з сабой рэпрэсіі, калгасы і беднасць. А немцы, калі прыйшлі ад пачатку, абяцалі знішчыць калгасы, раздаць зямлю людзям. Абяцанкі-цацанкі. Гэта так, але, напрыклад, храмы яны на самой справе дазволілі адкрыць. А таму жадаючых здаць партызан у Беларусі было дастаткова, асабліва ў першы год вайны. Па выніку атрад Камарова застаўся на зіму без сваёй базы. І гэта была вельмі халодная зіма. Спаць даводзілася часам проста на снезе. Ежы было мінімум. Корж забараняў забіраць харчаванне ў сялян. Ды небяспечныя былі тыя рэйды. Ва ўспамінах аднаго з партызан ёсць цікавая ўзгадка. Калі пад канец той зімы Корж сустрэўся з нейкім засланым нядаўна з Масквы камісарам і ўбачыў таго запакаваныя маскоўскія прадукты з крамы, то ледзьве не расплакаўся. Я як убачу ліверку з крамы, то таксама плачу. А ты чаго? Бо яна за шклом у халадзільніку. Карацей, нэндза была страшна, і шмат якія дробныя партызанскія атрады па ўсёй Беларусі правялі гэтую зіму ў суцэльнай дэпрэсіі і, адпаведна, мала што рабілі. Асабліва ў заходняй Беларусі. Там сітуацыя была асабліва цяжка. Але не атрад камароўцаў. Ды ён што, іх ад дэпрэсіі лечыў? Чаму дэпрэсіі? Доктар Камароўскі. Хаця ў пэўным сэнсе Корж сапраўды дзейнічаў як медык-ратаўнік. Самая вядомая яго акцыя зімы 41-42 года – гэта эвакуацыя Мінскага падпольнага абласнога камітэта. Гэты камітэт, некалькі чыноўнікаў проста замерзалі на востраве пасярод балот пад Любанню. Корж арганізаваў экспедыцыю больш чым на 100 кіламетраў па лясах, дайшоў да гэтага вострава і вывез адтуль усіх прадстаўнікоў абкама, якія моцна вельмі хварэлі. Кіраўнік абкама Васіль Казлоў, у гонар яго зараз названыя вуліцы па ўсёй Беларусі, крыху аклімаўшыся, запатрабаваў ад Каржа, каб той падпарадкаваўся яму, як вышэйшаму чыноўніку, пастаўленаму з Масквы. Але вопытны партызан адмовіўся і сышоў са сваім атрадам у глыб пінскіх лясоў. Казлоў пакрыўдзіўся і, дзякуючы сваім уплывам, стварыў у маскоўскага кіраўніцтва вобраз Каржа як нейкага анархіста, які нікому не падпарадкуецца, не слухаецца ніякіх загадаў, і біяграфія ў яго адпаведная, быў пад следствам, сам з заходняй Беларусі, карацей, поўны набор. Вось ведаеш, а гэты Казлоў сапраўдны Казлоў. Але за тою вуліцу ягоны гонар названы. Боже, паскуда, як так можна, ліха на яго няма. Холодно в лесу, под елью засыпать подвой волков. Где-то на большой земле среди своих ищут врагов. Переделят, друг друга перегрызут. Все грехи пораскрывают, только к нам не придут. Вот, паскуда, бери! А Корж, між тым, займаўся справай.
Пад канец зімы 42-го года ён наладзіў яшчэ адзін вялікі санны рэйд па палескіх вёсках, дзе агітаваў сялян, граміў паліцэйскія штабы і збіраў сабе новых прыхільнікаў. Яго мэтай было стварэнне моцнай вялікай партызанскай зоны, за што ён атрымліваў, дарэчы, шмат крытыкі як з Масквы, так і ад сваіх калегаў, кіраўнікоў партызанскіх атрадаў. Дык а чаго крытыкі? Усе ж так рабілі. Вось у гэтым і праблема. Мы уяўляем партызанаў як нейкую абсалютна аднародную масу аднолькавых людзей з ППШ і ў шапках-аблавухах. Але гэта не так. Яны ўсе былі вельмі розныя. Былі НКВДысты, былі ГРУшнікі, это прафесіяналы, былі акружэнцы, такія паўпрафесіяналы, былі простыя партызаны, былі атрады, дзе людзі проста выжывалі ў лесе. І стратэгія ў кожнай з гэтых груп была свая. Вось як прыклад. Адным з галоўных крытыкаў Каржа быў кіраўнік іншага партызанскага атрада Рыгор Ленькоў. Ленькоў быў прафесійным дыверсантам, і ён лічыў, што галоўная задача партызанаў па максімуму наносіць шкоду нацыстам, што і рабіў сам. Сабраў невялікі прафесійны партызанскі атрад і падпальваў, знішчаў, узрываў, забіваў немцаў. І рабіў гэта, нягледзячы на тое, што вельмі часта немцы пасля помсцілі простым людзям, вяскоўцам, бо саміх партызанаў не маглі дагнаць. Ну і адпаведна, камароўцаў ён крытыкаваў за тое, што яны сядзяць у лесе, нічога не робяць і толькі самагон п'юць. Піць самагонку класная стратэгія. Падтрымліваю. Раніцай выпіў і зіма свабодная. А вось вы не смейцеся, дарэчы. От глядзіце. Для Каржа асноўнай задачай было забеспячэнне кантролю над ягонай тэрыторыяй, вялікім лясным масівам. У 42-м годзе атрад Камарова вырас ужо больш чым да 1000 чалавек і кантраляваў немалыя абшары палескіх балот. Таму Корж рабіў упор на бяспеку гэтых тэрыторый, ахову ураджаі, ліквідацыю паліцэйскіх штабоў на сваёй тэрыторыі, ну і агітацыю сярод сялян. Дыверсій непасрэдна супраць немцаў, асабліва за сваёй тэрыторыі, ён рабіў значна менш. Дык быў хітры ці баяўся? І гэта для таго, каб, па-першае, не траціць сілы, але і таму, што разумеў, што кожная дыверсія магла выклікаць рэпрэсіі немцаў на сялян. Вось так. Падаецца, два роўназначныя партызанскія камандзіры, але такія розніцы ў падыходах. І гэта мы гаворым пра двух эфектыўных камандзіраў са сваім бачаннем. А між тым вялікая колькасць іншых атрадаў проста выжывала ў лесе. Часта за кошт сялян. Нейкі ў цябе дужа харошанькі гэты Корж. Прям як не НКВДшнік. А вот давайте пра гэта пагаворым. Калі паглыбіцца ў тэму, то можна знайсці асобныя гісторыі пра злачынствы партызан з атрада Камарова. Дзесьці штосьці скралі, дзесьці кагосьці нават забілі. Такая праўда вайны. Чалавек са зброяй заўсёды ў пэўны момант пачынае лічыць сябе вышэйшым за чалавека без зброі. А калі гэта зброя апынаецца ў руках простага вясковага мужика, асабліва ў час вайны і хаоса, то дакладна чакае бяды. Гэта тая частка гісторыі вайны, якую ад нас да гэтага часу хаваюць. Але, падаецца, якраз Васіль Корж адрозніваецца тут ад ладнай часткі партызанскіх камандзіраў часоў вайны, бо ён як мог змагаўся з гэтай з'явай, рэгулярна нават расстрэльваючы тых, хто марадзёраў ці біў сялян. Ёсць класічная гісторыя, калі нейкі селянін паскардзіўся Каржу, што партызан забраў яго з бан з малаком. І Корж адразу прылюдна расстраляў таго марадзёра, чым увёў у ступар самога селяніна, той проста хацеў вярнуць назад з бан. Тыповы НКВДшнік. Ну, вайна часам патрабуе такіх дзеянняў. Да канца вайны атрад Каржа налічваў каля 15 000 чалавек і кантраляваў немалыя тэрыторыі на Палесе. Хоць немцы некалькі разоў кідалі вялікія армейскія часткі на тое, каб знішчыць камароўцаў. У нас звычайна мераюць эфектыўнасць партызанскіх атрадаў тым, колькі яны знішчылі цягнікоў і колькі забілі немцаў. У атрада Каржа таксама гэтыя лічбы ёсць, яны досыць вялікія і выглядаюць таксама крыху прыпісанымі. Але я вось думаю, што цікава было паспрабаваць палічыць эфектыўнасць партызанаў колькасцю выратаваных жыццяў простых людзей. І тое, што мы на сёння ведаем пра атрад Каржа, выглядае, што ён у гэтым рэйтынгу стаяў бы дакладна не на апошнім месцы. Распускаючы свой атрад, у 1944 годзе Васіль Захарович Корж праслязіўся.
Ён дастаў свой гармонік, які хаваў усю вайну, и сказал своим хлопцам: «Где и в чем его ремесло? Я просто делаю своему зло. Да нам не нужно все сразу, да нам не нужно позже. Мы с тобой, братишка, до конца, и небо нам поможет». Пасля вайны партызан, які атрымаў званне генерал-майора, это высокае званне, паспрабаваў працягнуць вайсковую кар'еру, але яго нечакана звольнілі. Лічыцца, што за ім цягнулася слава анархіста і буяна, які праўду і інтарэсы людзей ставіць вышэй за загады партыі. Дык гэта наш бацька Махно? Наўрад ці. Корж быў савецкім чалавекам да мозга касцей. Бо 3 гады наступна ён прапрацаваў як намеснік міністра лясной гаспадаркі БССР. Але пасля папрасіўся бліжэй да зямлі. І наступныя 10 год разбудоўваў калгас партызанскі край у Салігорскім раёне на радзіме, які відавочна вывеў у перадавікі. Іншыя ягоныя партызанскія калегі рознага ўзроўню з'ехалі дажываць жыццё ў Маскву. Ну, заслужылі ж. Корж жа застаўся на радзіме, дзе і памёр 5 траўня 1967 года. Што маем урэшце? Корж – рэдкі прыклад ініцыятыўнага і свядомага камуніста, які перажыў рэпрэсіі і нават у канцы жыцця атрымаў прызнанне ад савецкай улады. Пачакай, дык ён герой ці вата? Ну, вам рашаць. У Беларусі пра Васіля Каржа ведаюць толькі тыя, хто добра вучыўся ў школе на гісторыі, але, напэўна, не больш. Прычына такога няведання банальная. Савецкая сістэма ўсіх партызан зрабіла супергероямі, чыстымі, шчырымі, сумленнымі. А калі супергероі ўсе, то і ніхто. Да таго ж людзі дакладна ведалі, што чысценькі вобраз партызан – гэта няпраўда. І Корж патрапіў у гэту пастку. Ён стаў адным з тых, пра каго пішуць пафасныя рэфераты ў школе, трымаючы фігу ў кішэні. Канкрэтна з Каржом месца для фігі, канешне, ёсць, бо служба ў НКВД, хай сабе і спецыяліста па партызанцы, гэта не тое, што робіць твою біяграфію чысцейшай. Але варта ўсё ж прыгледзецца. Не так шмат партызанскіх камандзіраў падчас вайны рабілі стаўку на абарону людзей насуперак волі Масквы і рабілі гэта настолькі паспяхова. Батя, а ты чытаў мой рэферат? Мне ўпершыню спадабалася дамашку рабіць, а як табе? Батя, ты чаго? От я те зараз покажу, як жыць у кайф. Батя, тармазі! Я ж піянер!